Дхаммапада. Вершаваная мудрасць Будды. Пераклаў і чытае Макс Шчур. Раздзел 1. Парныя вершы. Мысль — падмурак кожнай з'явы. Мысль кіруе. Мысль стварае. Як у мыслі бруд заганаў, то за словамі і дзеяй горыч цягнецца, нібыта колы за жывёлай следам. Мысль — падмурак кожнай з'явы. Мысль кіруе. Мысль стварае. Мысль, як ззяе чысцінёю, то за словамі і дзеяй слодыч цягнецца, падобна ценю, стала, неадрыўна. Ашукаў мяне, і збіў ён, перамог, майна пазбавіў. Хто увязаўся гэтак думаць, гневу ўтаймаваць няздольны. Ашукаў мяне, і збіў ён, перамог, майна пазбавіў. Хто не ўвязваўся так думаць, гневу знойдзе ўтаймаванне. Гнеў гняўлівасцю ніколі ў гэтым свеце не ўтаймуеш. Не гняўлівасцю выключна. Гэтакі закон спрадвечны. Іншы з нас не ўсведамляе, што нам стрымлівацца варта. Той, хто гэта зразумее, утаймуе ўсе ўзрушэнні. Тых, хто дагаджае зроку і целу, жарсцям патакае, хто ў ядзе непамяркоўны, хто нядбайны, слабавольны, гэткіх лёгка зломіць мара, як віхор слабое дрэўца. Мара — увасабленне зла, злыдзень, д'ябал, спакуснік. Хто не дагаджае зроку і целу, стрымлівае жарсці, хто ў ядзенні памяркоўны, тым, хто дбае, цвёрдым воляй, гэткім не нашкодзіць мара, як віхор гары каменнай. Хто нячысты ў думках, чыстай жоўтай касай агарнуўся, сам без волі і без веды, касы гэтакі не варты. Каса — вопратка манаха. Хто нячыстых дум пазбыўся, у даброце ўмацаваўся, мае волю, знае праўду, без сумневу касы варты. Хто нязначнасць лічыць значнай, а істотнасць неістотнай, сутнасці не ўсведамляе, кепскія гадуе думкі. Той, хто значнасць лічыць значнай, неістотнасць неістотнай, той усведамляе сутнасць, слушныя гадуе думкі. Як у дом з дзіравым дахам дождж бясконца працякае, так у дух недасканалы пранікае жарсць няспынна. Як у дом з надзейным дахам дождж зусім не працякае, так у дух спрактыкаваны жарсць няздольная пранікнуць.
Жыве, жаліцца, дажыў, жаліцца. Лихадзей ва ўсіх светах жаліцца. Не нажаліцца ён, бачачы брудны плён каммы ўласнае. Камма – дзеянне, учынкі і іх наступствы. Жыве – цешыцца, дажыў – цешыцца. Дабрадзей ва ўсіх светах цешыцца. Не нацешыцца ён, бачачы чысты плён каммы ўласнае. Тут пакутуе, там пакутуе. Лихадзей тут і там пакутуе. Ліха я рабіў, так пакутуе. А памёр, патрапіў у горшае. Тут усцешаны, там усцешаны, дабрацей тут і там усцешаны. Я дабро рабіў, ён усцешаны. А памёр, патрапіў у лепшае. Колькі б хто самхітаў не чытаў, як па іх не жыў, то марны чалавек. Бы пастух, што ў лік вядзе валам чужым, да манаства не належыць ён. Самхіты – буддыйскія тэксты, сутры. Хай самхітаў мала ён чытаў, дхаммаю праўдзіваю жыве. Жарсць і гнеў і тлум адкінуў прэч. Поўны ведаў, выслабаніў дух, звабаў свету гэтага і таго. Да манаства прыналежны ён. Дхамма – буддава вучэння. Раздзел 2. Добрасумленнасць. Хто сумленны, неўміручы. Несумленны у моцы смерці. Хто зважае, несмяротны. А хто не, ужо як мёртвы. Зразумеўшы гэта цалкам, чалавек старанны, мудры, плён збярэ добрасумлення у зямлі высакародных. Хто няўхільна паглыбляе джану з высілкам трывалым, дакранецца да ніббаны, міру вышняга без гнёту. Джана – засяроджанасць, медытацыя. Пра свядомага, пра руплівага, пра абачлівага, дабрадзейнага, ва ўсім стрыманага, дхамме вернага, пра сумленнага слава шырыцца. Хай з абачлівасці пільнай, самастрыманасці, меры востраў свой утворыць мудры. Плынь яму не страшнай будзе. Той, хто не добрасумленны, той папросту неразумны. А мудрэц добрасумленнасць як найбольшы скарб пільнуе. Ні адданых асалодам, ні нядбайных не шануйце. Дбайны у самазаглыбленні дасягне вяршыні шчасця. Калі дбайнасцю нядбайнасць праганяе мудры знаўца, шчасна з мудрасці цвярдыні на няшчасных пазірае.
бы з гары на тых, хто ўнізе, ён глядзіць на неразумных. Хто сярод нядбайных дбае, хто між тых, што спяць, чуйнуе, бы магутны конь слабога абганяе той нямудрых. Праз добрасумленнасць Индра стаўся богам над багамі. Вечна дбайнасць шанаваць муць, а нядбайнасць ганіць вечна. Бхікху, што добрасумленны, несумленнасці ўнікае, путы вялікія і малыя быццам полымем знішчае. Бхікху – манах. Вялікія путы: вера ў асобу, паняверка, адданасць рытуалам і правілам, пачуццёвая пажада, злая воля. Малыя путы: пажада да матэрыяльнага, пажада да нематэрыяльнага, фанаберыя, няўрымслівасць, неўцтва. Бхікху, што добрасумленны, несумленнасці ўнікае, адступіць назад не можа перад самаю ніббанай. Раздзел 3. Мысль. Мысль – няпэўнае мігценне, што не зловіш, не ўпільнуеш. Спрытна выпрастае мудры, як стралу па стрэлах майстар. Рыбу выцягнеш на бераг, месца не знаходзіць, б'ецца. Вось і мысль так мітусіцца, прагне ўнікнуць з царства смерці. Не суняць яе, усюды асалод сабе шукае. Утаймуй яе, як знойдзеш. Стрыманасць прыносіць шчасце. Мысль ледзь бачыш, адчуваеш. Куды хоча, туды скача. Мысль ахоўвай пільна, мудры, і яна падорыць шчасце. Дому выракшыся і цела, у пячоры усаматнеўшы, мыслю авалодаць зможаш? З путаў вызвалішся мары. Хто не мае пэўнай мыслі, разумення слушнай дхаммы, яснай веры, дасканалай мудрасці не дасягае. Мысль, пазбаўленая хэнці, нерашучасці, няўвагі, поймаў добрага і злога, а нічога не баіцца. Цела, як крохкі гарлач, усвядоміўшы, мысль, збудаваўшы магутнаю крэпасцю, злыдня бі мудрасцю, абараняючы адваяванае, будь непрывязаны. Цела гэтае авогці на зямлі ляжаць мне скора, у непрытомнасці, нікому не патрэбнае палена. Тое, што ўчыняе вораг ворагу,
і што ненавіснік ненавіснаму, мысляю некіраванай мы сабе ўчыняем самі. Ні бацькі для нас не зробяць, ані сваякі такога, што зрабіць для нас патрапіць мысль пад нашым кіраваннем. Раздзел 4. Квет. Хто дарэшты спраўдзіць, што хавае смерці ямы свет з яго багамі? Хто значэнне вершаў Дхаммы ўхопіць спрытна, як умелы зборшчык кветак? Здольны вучань спраўдзіць, што хавае смерці ямы свет з яго багамі, і значэнне вершаў Дхаммы ўхопіць спрытна, як умелы зборшчык кветак. Зразумеўшы пеннасць цела гэтага, зразумеўшы, што яно, як мроіва, стрэлы мары ўквечаныя знішчыўшы, невідочным ты для злыдня зробішся. Хто збірае кветкі асалодаў з мысляю залежнаю, такога быццам вёску, што заснула, змые прэч паводка смерці. Хто збірае кветкі асалодаў з мысляю залежнаю, такога поўнага незадаволу завяршальнік мае ў моцы. Завяршальнік — смерць. Як пчала, што не знішчае колеру, ні паху кветкі, сок збярэ і адлятае. Так мудрэц ідзе па вёсцы. Не глядзі на зло чужое, хто што ўчыніць, што не ўчыніць, на сваё глядзі выключна, што ўчыніў і не ўчыніў ты. Быццам колерам яскравы квет без водару. Такая ж і прыгожая прамова без пладоў сваіх, учынкаў. Быццам колерам яскравы і духмяны квет. Такая ж і прыгожая прамова, што прынесла плод учынкаў. Колькі можна з гурбы красак сплесці вязак каляровых, гэтак шмат дабра хай чыніць той, хто роджаны смяротным. Толькі з ветрам пашыраецца духмянасць валяр'яну, ці язьміну, ці сандалу. Слава ж мудрага вандруе і супраць ветру. Водар мудрасці ва ўсе бакі даходзіць. Валяр'яну пах, сандалу, лотасу або язьміну, водару вытокаў безліч. З іх даброць каштоўны самы. Невыразны, малявы водар маюць валяр'ян з сандалам. Пах сумленнасці лунае найвышэй паміж багамі. Хто ў сабе маральнасць мае, хто жыве добрасумленна, ведзены вучэннем слушным,
мара шлях таго не бачыць. Як з адкідаў, з гурбы смецця, што ляжыць каля дарогі, можа лотас нарадзіцца з чыстым водарам прыемным, так паміж людскіх адкідаў, між сляпых прасталюдзінаў раптам мудрасцю зазяе той, хто голас Будды слухаў. Слухач голасу, тытул гістарычных буддавых вучняў. Раздзел 5. Дурань. Як не спіш, то ноч даўгая. Ёджана, як ледзь пляцешся. Дурань нудзіцца ў сансары. Цяжка жыць без слушнай дхаммы. Ёджана — адзінка адлегласці, каля 10-11 кіламетраў. Сансара — кола зямных перараджэнняў. Спадарожніка не маеш, што табе, прынамсі, роўны? Лепш тады адзін вандруй ты, чым у таварыстве дурня. Я ж сыноў, багацце маю, будзе дурань пераймацца. Ты над я свайго не маеш. Скуль сыны? Адкуль багацце? Дурань помніць, што ён дурань, значыць, ён амаль што мудры. Дурань мудрым сябе лічыць, дурнем правільна завецца. Хоць усё жыццё хай дурань будзе мудраму сядзелкай. Дхаммы ён спазнае столькі ж, колькі лыжка смаку супу. На імгненне хай разумны каля мудрага прысядзе, дхамму ён спазнае тут жа, бы язык, што суп смакуе. Выдурняюцца, як дзеці, ворагі сабе нібыта. Кепскую стварыўшы камму, горкі плён пасля каштуюць. Той учынак кепскі, брыдкі, пра які пасля шкадуеш і аплакваеш якога непазбежныя наступствы. Той учынак добры, слушны, пра які не пашкадуеш і прыемныя, ў якога непазбежныя наступствы. Зло за мёд прымае дурань, покуль выспявае тое. А як толькі зло саспее, ад пакутаў дурань стогне. Хай штодзень, штомесяц дурань кушай стравы заядае. Прасвятлёнага не варты ён 16 часткі. Куша — свяшчэнная расліна. Плён благі памалу спее, малако памалу кісне. Дурня камма прыпякае, як агонь, што тлее ў прыску. Надта вялікае карысці веды дурню не прыносяць. І адхістваецца ўдача, і баліць ад думак голаў. Той пашаны патрабуе і павагі ад манахаў, ад сямействаў, прывілеяў і агульнага прызнання.
Толькі мне за ўсё хай дзячаць людзі свецкія і манахі. Ад мяне няхай залежаць ува ўсякіх абавязках. Гэтак думае Афэлак, поўны прагнасці і пыхі. Так нічога не здабудзеш і не дасягнеш ні баны. Добра гэта ўразумеўшы, Бхікху, паслядоўнік Будды, неспакушаны пашанай, дасканаліцца ў самоце. Раздзел 6. Мудрэц. Быццам той празорца скарбы, мудры вады выкрывае, асуджае ўсе заганы. З мудрацом такім гуртуйся. У ягоным таварыстве будзе лепей, а не горай. Хай ён раіць, павучае, словам стрымлівае кепскіх. Добра з ім таму, хто шчыры. Хто няшчыры, тым нядобра. Не сябруй з людзьмі благімі і са злыднямі не знайся. Знайся з добрымі сябрамі, са шляхетнымі натурай. Шчасны той, хто любіць дхамму, ззяе мысляю чысцюткай. Дхамма, што вучыў шляхетны, мудраца заўсёды цешыць. Шляхетны Будда. Як вадой кіруе арашальнік, як стралу выроўнівае збройнік, як цясляр раўняе брус драўляны, так пануе над сабою мудры. Так, як аднастайны камень не зварушыцца ад ветру, гэтак ні хвала, ні закід не збянтэжаць тых, хто мудры. Як ставок, празрысты, чысты, дзе ніякай каламуці, гэткім робіцца спакойным мудры, словы дхаммы ўчуўшы. Сталы, хто ад усяго адмовіўся, не балбоча, да спакус не цягнецца. Радасцю расчуленасць ці горыччу мудрацы нікому не паказваюць. Ні сабе самому, ні яшчэ каму, трону, скарбаў і нашчадкаў не жадай, дабрабыту несумленнага не зыч, каб цнатлівым, мудрым, справядлівым быць. Невялікі лік смяротных на другі трапляе бераг. Пераважная іх большасць толькі топчацца на гэтым. Трапіць на другі бераг, дасягнуць вызвалення з сансары. Хто кіруецца заўсёды дхаммай, выкладзенай слушна, перакрочыць царства смерці, што не кожнаму пад сілу. Думак, збавіўшыся кепскіх, думкі добрыя гадуе мудры, жывучы ў бяздом'і, у самоце без спакусаў. Бяздом'е, аскетычнае
манаскае жыццё. Хай там радасць адшукае, ад прыемнасцяў далёка. Ад заганаў мыслі цалкам хай ачысціцца кілесаў. Кілеса — перашкоды, забруджанні мыслі. Той, хто дасягнуў самбодхі, мысль сваю развіў належна, ад прывязанасцяў чысты, непрывязанасцю шчасны, беззаганны, выкшталцоны, той свабодны ў гэтым свеце. Самбодхі — найвышэйшае прабуджэнне, прасвятленне. Раздзел 7. Аргат. Хто дакрочыў, хто без смутку, хто ва ўсім аслабаніўся, ад усіх пазбыўся путаў, той не ведае пакуты. Хто ўсвядоміў, той сыходзіць. Дом яму не даспадобы. Пакідае ўсе прыстанкі, быццам лебедзь родны бераг. Усвядоміць — тут дасягнуць прабуджэння. Хто майна не назапашваў, меру ў ежы разумее, хто ў пустым, невызначальным свеце вольнасці існуе, тых кірунак не ўгадаеш, нібы шлях птушыны ў небе. Хто свае заганы знішчыў, хто не квапіцца на ежу, хто ў пустым, невызначальным свеце вольнасці існуе, тых кірунак не ўгадаеш, нібы шлях птушыны ў небе. Той, чые пачуцці ўтаймаваныя, рыхтык коні, стрыманыя фурманам, хто заган пазбыў і фанаберыі, для саміх багоў падставай зайздрасці. Хто нібы зямля, неразбуральны, чысты, быццам індраў слуп, трывалы, хто нібыта возера, празрысты, нараджацца больш ужо не будзе. У яго спакойны розум, мір у словах, мір у дзеях, ён рахманы і свабодны праз праўдзівае спазнанне. Путаў збаўлены, відушчы, з кола вырваўся сансары незваротна, прагу знішчыў. Вось дзе чалавек вялікі. Хоць у вёсцы, хоць у лесе, у лагчыне, на пагорку, дзе б не пасяліўся варты, там чароўная мясціна. Варты — аргат, святы чалавек. Шчасныя лясы, бо шчасця не шукаюць там натоўпы. Хто без жарсцяў, той шчаслівы там, дзе асалод не прагнуць. Раздзел 8. 1000.
За ўсю тысячу прамоваў, сэнсу мудрага пазбытых, лепей верш пачуць адзіны, што дае супакаенне. За тысячаслоўе гадхі сэнсу мудрага пазбытай лепш пачуць радок адзіны, што дае супакаенне. Гадха — песня, спеў, паэма. За ўсю сотню ўзнёслых строфаў сэнсу мудрага пазбытых лепшы урывак з Дхаммапады, што дае супакаенне. Той над тысячамі тысяч атрымае перамогу. Той выключна над сабою. Вось сапраўдны пераможца. Болей значыць перамога над сабою, чым над іншым. Будзь сабою утаймаваны, ува ўсіх праявах сціплы. Ані Бог, ані Гандарва, ані Мара з Богам Брахмам не абернуць перамогу над сабою у паразу. Гандарва — нябесны музыка, кшталт анёла. Хтось штомесяц ахвяруе тысячы ці сотні тысяч. Хтось шляхетнае асобе пакланіўся на імгненне. Гэта большая заслуга за 100 год ахвяраванняў. Хтосьці ў лесе ахвяруе 100 гадоў агню сумленна. Хтось шляхетнае асобе пакланіўся на імгненне. Гэта большая заслуга за 100 год ахвяраванняў. У гэтым свеце, як ні намагайся штодня рабіць ахвяры цягам года, усе яны не вартыя і чвэрці пашаны справядліваму адданай. Хто шануе справядлівых, мудрых, той 4 мае ўзнагароды: век працяглы, шчасце, хараство і сілу. Хто б хацеў пражыць стагоддзе без даброці, без самадхі? Лепей дзень пражыць адзіны у засяроджанасці і цноце. Самадхі — засяроджанасць, унутраная непахіснасць. Хто б хацеў пражыць стагоддзе без пазнання, без самадхі? Лепей дзень пражыць адзіны у засяроджанасці мудрай. Хто б хацеў пражыць стагоддзе і быць бяздзейны, слабавольны? Лепей дзень пражыць адзіны, поўны сілы і імпэту. Хто б хацеў пражыць стагоддзе і не бачыць сэнсу рэчаў? Лепей дзень пражыць адзіны, рэчаў сэнс уразумеўшы. Хто б хацеў пражыць стагоддзе і неўміручасці не бачыць? Лепей дзень пражыць адзіны, ды пабачыць неўміручасць. Хто б хацеў пражыць стагоддзе, не спазнаўшы вышняй Дхаммы? Лепей дзень пражыць адзіны, Дхамму вышнюю спазнаўшы. Раздзел 9. Зло. Не маруць з учынкам добрым.
злога не пускай у думкі. Хто павольны ў добрых справах, дух таго да злога ласы. Калі хто благое ўчыніць, хай паўторна так не робіць. Злом не варта спакушацца. Назапашваць зло — пакута. Калі добрае хто ўчыніць, зноў і зноў хай гэтак робіць. Добрым варта спакушацца. Памнажаць дабро — прыемнасць. Зло, як добрае, не злое, на пачатку бачыць злы дзень. Толькі як саспее тое, сутнасць зла ён усвядоміць. Нават у дабры благое на пачатку бачыць добры. Толькі як саспее тое, сэнс дабра ён усвядоміць. Злое не недаацэньвай, ува мне яго не знойдзеш. Дажджавыя кроплі часам і гарлач напоўніць могуць. Так і дурань паступова зло па кропельцы збірае. Цноту не недаацэньвай, ува мне яе не знойдзеш. Дажджавыя кроплі часам і гарлач напоўніць могуць. Так і мудры паступова цноту пакрысе збірае. Караван малы са скарбам пазбягае сцежак злыдняў, а хто хоча жыць — атруты. Так злых дзеяў пазбягай ты. Непараненай далонню льга набраць атруту ў жменю. Хто без раны — у бяспецы. Зла няма, як зла не робіш. Хто асобу неразбэшчаную пэсціць, хто даверлівага, чыстага пакрыўдзіць, зло вяртаецца такому дурню, быццам жменя пылу, што шпурнулі супраць ветру. Нарадзіўшыся з улоння, злыдні ў пекла патрапляюць. Справядлівыя ў нябёсы, чыстыя ў парынібану. Парынібана — поўнае канчатковае вызваленне, згасанне. Ні ў нябёсах, ні сярод акіяну, ні ў глыбокай горнай пячоры, а нідзе няма ў свеце месца, дзе благая камма не знойдзе. Ні ў нябёсах, ні сярод акіяну, ні ў глыбокай горнай пячоры, а нідзе няма ў свеце месца, дзе нас смерць не падпарадкуе. Раздзел 10. Кара. Кара ўсіх трымцець змушае. Смерці кожны з нас баіцца. Па сабе мяркуй. Забойства не чыні і не справакоўвай. Кара ўсіх трымцець змушае. Кожны за жыццё баіцца. Па сабе мяркуй. Забойства не чыні і не справакоўвай. Раз бяспраўна боль прыносіш шчасця прагнаму стварэнню, бо сабе дабра жадаеш, не чакай дабра па смерці. Той,
хто болю не прыносіць дзеля выгадаў уласных шчасця прагнаму стварэнню, будзе мець дабро па смерці. Не кажы брыдоты ўсякай, бо адказу прычакаеш. Гнеў у мове толькі шкодзіць, за яго адплата прыйдзе. Як увесь ты не трасешся, быццам з бронзы гонг разбіты, значыць, ты дапяў не баны. Гнеў цябе не закранае. Як дубцом кароў ганяюць пасвіцца ў адзіным статку, так жыццём усіх істотаў смерць са старасцю кіруюць. Дурань, калі робіць кепствы, кепстваў сам не ўсведамляе. Дзеі ўласныя дурныя, як агонь яго катуюць. Хто бяскрыўднага пакрыўдзіць, неразбэшчанага збэсціць, у адным з дзясятку станаў неўзабаве апынецца. Востры боль яго, рабунак, ці цялеснае калецтва, ці захворванне цяжкое, ці вар'яцтва напаткае, ці нападкі ад уладаў, ці зламысныя паклёпы, ці кагосьці з блізкіх страта, ці маёмасці знішчэнне, ці ягоныя будынкі ясным полымем успыхнуць. А па смерці неразумны у пекле нарадзіцца мусіць. Ні калтун, ні бруд, ні аголенасць, пост, на голай зямлі начулішча, ні сядзення ў гразі на кукішках сумневаў не збавіць смяротнага. Хай сабе ва ўпрыгожаннях ходзіць мірны, стрыманы сам, дабрадзейны, што істотаў дубцом не карае. Вось святы, вось манах, вось пустэльнік. Ці ж сумленную асобу ў свеце знойдзеш, што папрокаў пазбягае бездакорна, быццам пугі конь слухмяны. Быццам добры конь, хлыстом удараны, будь імпэту поўны і стараннасці, веры, паслухмянасці, заўзятасці, прагнасці да праўды, непахіснасці, разумення правільнага, пільнасці і пакуты немалой пазбавішся. Як вадой кіруе арашальнік, як стралу выроўнівае збройнік, як цясляр раўняе брус драўляны, так пануе над сабой цнатлівы. Раздзел 11. Старасць. Што за смех? Якая радасць? Свет наўкол палае стала. Усляпую ў цемры ходзіш, а паходні не шукаеш? Глянь на ўяўны вобраз цела. Скрутак болю ганарлівы, хворы веліччу намераў, нетрывалы і мінучы. Цела тое ў заняпадзе, крохкае гняздо хваробаў, уміручае, гнілое. Звесна, смерць жыццё вянчае. Адкідаюць іх з пагардай, як гарбуз падгнілы ўвосень. Косці шэрыя, як голуб. Як палюбіш іх, зірнуўшы?
збудавалі места з костак, перамазаўшы іх плоццю. Старасць, пыху, крывадушнасць, смерць у сцены ўмуравалі. Царскія вазы стареюць яркія. Так і цела выцвітае ў старасці. Толькі не старее тхамма слушная. Добрыя між сопку ёю дзеляцца. Недалёкія асобы рыхтык як быкі стареюць. Толькі мяса нарастае. Мудрасці ж не дадаецца. Ні адным сансары колам я прайшоў, не адшукаўшы, дзе ён, дому цела дойлід. Вечна ўцелаўляцца мука. Дойлід, я цябе спанатрыў. Дому ўжо не адбудуеш. Паламаліся ўсе рэбры, прагніла страха дашчэнту. Як распалася свядомасць, я дапяў канца жаданняў. Не вялі жыцця святога і багацця не прыдбалі. Дзівяцца старыя чаплі у стаўку ўсю рыбу з'еўшы. Не вялі жыцця святога і багацця не прыдбалі. Па былым ляжаць і стогнуць лукі, стрэлы змарнаваўшы. Раздзел 12. Сам. Той, хто даражыць сабою, берагчы сябе павінен. Кожную траціну ночы сам сябе пільнуе мудры. Сам найперш жыві паводле слушных радаў, як належыць, а тады вучы астатніх. Мудры чыстым быць павінен. Каб жа сам рабіў ты тое, што рабіць астатнім раіш. Пільнасці навучыць пільны. Пільнаваць сябе няпроста. Сам сабе гаспадаром ты. Хто б яшчэ табе загадваў? Толькі сам сябе суняўшы, сам сабе дасі ты рады. Зло ў табе бярэ пачатак, зараджаецца, гняздуе. Зло расколвае дурнога, быццам дыямент, крышталік. Той, хто подлы, бесхрыбетны, быццам плюшч, што дрэва душыць. Сам сабе такое чыніць, што і вораг не ўчыніў бы. Лёгка робіцца благое, што сабе адно на шкоду. Найцяжэй рабіць такое, што дабро і карысць прыносіць. Хто вучэнне арагатаў годных, тхаме паслухмяных, дурнавата зневажае і трымаецца аблудаў, да бамбуку той падобны. Плён яго знішчае ўласны. Сам сабе ты чыніш злое. Сам сябе суцэльна брудзіш. Сам сябе і ачышчаеш, сам сябе збаўляеш злога. Ад цябе ўсё залежыць. Іншы тут не дапаможа. Свой развой чужога дзеля занядбаць
не думай нават. Мэту ясна зразумеўшы, да яе імкніся дбайна. Раздзел 13. Свет. Адцурайся меншых дхаммаў і нядбайнасці таксама. Хібных поглядаў цурайся. Не прывязвайся да свету. Меншыя дхаммы – памылковыя вучэнні. Абудзіся, не лянуйся, дхаммы ува ўсім трымайся. Хто жыве паводле дхаммы, шчасны ў свеце і тагасветці. Дхаммай праведнай кіруйся, не абы-якой, а блуднай. Хто жыве паводле дхаммы, шчасны ў свеце і тагасветці. Быццам бурбалку пабачыў, быццам мроя праляцела. Хто на свет глядзіць падобна, той нябачны пану смерці. Глянь, як ззяе свет, нібыта ўладарова калясніца. Там, дзе ў пастку трапіць дурань, там разумны не паддасца. Той, хто быў спярша нядбайны, а пасля нядбайнасць кінуў, асвятляе свет, як месяц, што з'яўляецца з-за хмары. Той, чые благія ўчынкі добры ўчынак пераважыў, асвятляе свет, як месяц, што з'яўляецца з-за хмары. Гэты свет сляпы суцэльна. Мала тых, хто ясна бачыць. Бы сіла ў нябёсы птушка, нешматлікія ўзлятаюць. Лебедзі лятуць за сонцам, узлятаюць чарадзеі. Мудры свету пазбягае, перамогшы войска мары. Хто супроць адзінай дхаммы правініўся дзеяй, словам, хто адрынуў тагасвецце, здольны зло ўчыніць любое. Скнара ў свет багоў не можа трапіць. Раздаваць дары не любіць дурань. Мудры дорыць з радасцю заўсёды і шчасна ў тагасвецце патрапляе. Ніж зямлёю авалодаць, ніж патрапіць на нябёсы, панаваць над цэлым светам, лепей увайсці ў цячэнне. Увайсці ў цячэнне, дасягнуць першай стадыі прабуджэння. Раздзел 14. Будда. З пераможцаў непаўторнага, незваротна пераможнага, Будду, жыхара бясконцасці, недасяжнага, як знішчыце? Хто без жарсці і без прагнасці, у сіло каго не ўблытаеш. Будду, жыхара бясконцасці, недасяжнага, як знішчыце? Тым, хто непахісны ў джане, любіць мір і адрачонасць, хто суцэльна прабудзіўся, і багі зайздросцяць нават.
Цяжка ў чалавечым целе нарадзіцца і жыць смяротным. Цяжка уведаць праўду Дхаммы. Цяжка з Буддамі спазнацца. Не рабіць благіх учынкаў, добрых безліч назапашваць, мысль уласную ачысціць. Гэта змест вучэння Буддаў. Найвышэйшае цярпець, аскеты кажуць. Найвышэйшае ніббана, кажуць Будды. Хто ў пустэльнікі сышоў, не шкодзіць іншым. Не пустэльнік той, хто іншым боль прыносіць. Не кажы брыды, не рабі брыды. Завядзёнкамі кіруйся манаскімі. Выяўляй пры ядзенні умеранасць. Ад людзей жыві на адлегласці. Найвышэйшай мыслі адданы будзь. Ва ўсіх Буддаў навука гэткая. Нават у дажджы манетаў не дасі з патолі жарсцям. Мала ўцехі ў асалодах. Зразумеўшы гэта, мудры над забоскай асалодай не ганяецца дарэмна. Разбурае ўсе спакусы вучань Будды паслухмяны. Шмат куды сыходзяць людзі у сады, лясы і горы, у пячоры і бажніцы, уцякаючы ад страху. Там надзейна не схавацца, бо прытулкі не з найлепшых. У такі прытулак прыйдзеш і пакуты не пазбудзеш. Хто ж у Будду, Дхамме, Сангсе схованку прыняў, спазнаўшы ўзнёслыя 4 праўды, толькі той убачыў мудрасць пра пакуту, узнікненне і адоленне пакуты з дапамогаю шляхетнай 8-часткавай сцяжыны. Вось прытулак найнадзейны, вось прыстанак найвышэйшы. У такі прытулак прыйдзеш і пазбудзешся пакуты. Будда, Дхамма, Сангха. 3 каштоўнасці буддызму. Будда, яго вучэнне і супольнасць яго вучняў, буддыстаў. 4 ўзнёслыя ці шляхетныя праўды: існаванне пакуты, узнікненне пакуты, магчымасць пераадолення пакуты і спосаб яе пераадолення, шляхетная, 8-мерковая або 8-адзіная сцяжына. Чалавек высакародны нараджаецца не ўсюды. Дзе на свет прыходзіць мудры, род такі дабраславёны. Шчасце Буддаў нараджэння, шчасце Дхамме навучання, шчасце, згода, еднасць Сангхі, што жыве паводле праўды. Шанаванне тых, хто варты, Буддаў альбо іхных вучняў, хто агораў перашкоды, гора і плач пераадолеў. Шанаванне тых, хто вольны і ад свету, і ад страху, мае гэтакую вартасць, што яе і не падлічыш. Раздзел 15. Шчасце. Па-сапраўднаму шчасліва, ад нянавісці далёка. Сярод тых, што ненавідзяць,
без нянавісці жывём мы. Па-сапраўднаму шчасліва, ад хвароб усіх далёка. Сярод хворых безнадзейна, не хварэючы жывём мы. Па-сапраўднаму шчасліва, ад пажаднасці далёка. Сярод сквапнікаў і хціўцаў без пажаднасці жывём мы. Па-сапраўднаму шчасліва, без маёмасці жывём мы. Толькі радасць сілкаваць-ме нас, як тых багоў зіходкіх. Перамога плодзіць крыўды. Пераможаныя церпяць. Ціхамірнасць плодзіць шчасце. Без параз, без перамогаў. Жарсць — агонь пякучы самы. Гнеў — найгоршая брыдота. Самы боль у збегу кхандаў. Шчасце самае у спакоі. Кханды — 5 складнікаў ментальнай рэальнасці. Утварэнне, успрыманне, уражанне, упярэджаная ўява і ўсведамленне. Голад — найліхі з паморкаў. Абумоўленасць з пакутаў. Для таго, хто бачыць праўду, шчасце вышняе небана. Быць здаровы — скарб найбольшы. Бестурботнасць — вось багацце. Той сваяк, хто не падмане. Шчасце вышняе небана. Наталіўшыся самотай, наталіўшыся спакоем, вольны ад жуды, ад злога, п'еш ты слодыч шчасця Дхаммы. Добра сустракаць шляхетных, быць між іх заўсёды шчасце. Не зважай на неразумных і заўжды шчаслівы будзеш. Той, хто з дурнямі вядзецца, шкадаваць пра гэта будзе. Гора жыць між неразумных, паміж ворагаў нібыта. А сярод разумных шчасце, бы з раднёю сустракацца. Таму напраўду. З мудрым, пільным, які шмат ведае, годным, шчырым, у цноце ўстойлівым. Падарожнічайце, разумныя, стала быццам той месяц з зорамі. Раздзел 16. Прывязанасць. Той, хто чыніць непатрэбствы, а патрэбнага не робіць, пра развой не дбае, прагне, той зайздросціць ёгам мыслі. Не прывязвайся да любых і з нялюбымі не знайся, бо пасля без любых гора, а з нялюбымі няшчасце. Не звыкайся быць між любых, бо расстанне закатуе. Без ярма адзіна тыя, хто ні любіць, ні не любіць. З пачуцця паходзіць гора. З пачуцця паходзіць боязь. Хто свабодны ад пачуццяў, не гаруе і не баіцца.
З любасці паходзіць гора. З любасці паходзіць боязь. Хто ад любасці свабодны, не гаруе і не баіцца. Ад прывязанасці гора. Ад прывязанасці боязь. Хто прывязанасць адкінуў, не гаруе і не баіцца. З асалод паходзіць гора. З асалод паходзіць боязь. Хто адкінуў асалоды, не гаруе і не баіцца. З прагнасці паходзіць гора. З прагнасці паходзіць боязь. Хто ад прагнасці свабодны, не гаруе і не баіцца. Той, хто праведны, відушчы, поўны ведання і дхаммы, робіць, што рабіць належыць, людзі гэткага шануюць. Хто імкнецца ў невыказнасць, у каго адкрыты розум, не зняволены пажадай, той ідзе супроць цячэння. Ісці супроць цячэння, ісці супраць кола сансары. Хто вяртаецца здаровы з доўгай, дальняй вандроўкі, дык таго сябры і сямейства ўжо не могуць дачакацца. Гэтак жа і дабрадзейных, калі свет яны пакінуць, дзеі добрыя сустрэнуць, быццам роднага з дарогі. Раздзел 17. Гнеў. Гнеў адкінь і забудь фанабэрыю. Перарві ўсе свае путы і повязі. Да імя формы ты не прывязвайся. Кінь усё, і пакута адчэпіцца. Імя форма. Тут рэчы, вонкавы свет, свет аб'ектаў. Хто стрымае хвалю гневу, быццам воз неўтаймаваны, вазаком заву такога. Рэшта проста лейцы сцяла. Злосць не злосцю пераможаш. Дабрынёй недабрамыснасць. Шчодрасцю карысталюбства. Праўдаю таго, хто хлусіць. Не хлусі і не гнявіся. Як папросяць, дай хоць троху. Вось 3 спосабы патрапіць да багоў у таварыства. Чалавек бяскрыўдны, мудры, з целам стрыманым заўсёды, трапіць у прыстанак вечны, дзе не будзе нараканняў. Вечны прыстанак ніббана. Хто заўсёды пільны, дбае і ўначы, і ўдзень навукі, у ніббану скіраваны, тых заганы пакідаюць. Так заўжды было, Атула, а не толькі сёння стала. Калі ты маўклівы, ганяць. Надта гаваркі саромяць. І негаваркі ушчуваюць. Чалавеку не дагодзіш. Не было, няма і не будзе ў гэтым свеце анікога, каб яго адно хвалілі ці выключна асуджалі.
Атула. Імя чалавека, які прывёў сваіх сяброў паслухаць Будду і ягоных вучняў. Хто шмат дзён правёў між мудрых, іх прызнанне заслужыўшы, хто разумны, бездакорны, чысты і добрасумленны, той, як залаты пярсцёнак. Хто б яго меў права ганіць? Над багі яго ўслаўляюць, і сам Брахма у іхным ліку. Беражы ад непатрэбстваў, барані ад гневу цела. Перастань рабіць благое, толькі добрае рабі ты. Беражы ад непатрэбстваў, барані ад гневу мову. Перастань казаць благое, толькі добрае кажы ты. Беражы ад непатрэбстваў, барані ад гневу думку. Перастань благое думаць, думай добрае выключна. Мудры, стрыманы ва ўчынках, стрыманы таксама ў словах, стрыманы яшчэ і ў думках, добра стрыманы на праўду. Раздзел 18. Загана. Ты, як лісце чэзлае цяпер. Слугі ямы рушаць па цябе. На парозе смерці ты стаіш, і з сабою ўзяць няма чаго. Будзь сабе самому востравам. Мудры будзь, імгненна дзейнічай. Ад брыдоты ўсцяж ачышчаны. На нябёсы ўзнёслых трапіш ты. Яма — бог смерці. Пры канцы жыццё тваё цяпер. Уладанні ямы блізяцца. Па дарозе не спачыць нідзе. І з сабою ўзяць няма чаго. Будзь сабе самому востравам. Мудры будзь, адразу дзейнічай. Ад брыдоты ўсцяж ачышчаны. Унікнеш нараджэння і старасці. Той, хто мудры, паступова, крок за крокам, міг за мігам, як каваль ад дзындры срэбра, ачышчае духу злітак. Дзындра — шлак. Як іржа, узніклая з жалеза, гэтае ж жалеза і раз'ядае, так манах, майну адданы надта, сам сабе псуе перараджэнне. Майно манаха — вопратка, міласціна, страха над галавой і лекі. Нечытанасць — вада суттаў. Занядбанасць — ганьба дому. Пляма на красе — лянота. На сумленнасці — нядбайнасць. Жончын недахоп — нявернасць. Хіба дабрадзея — сквапнасць. Дзеі кепскія — на шкоду ў гэтым свеце і ў наступным. Ды няведа, цемрашальства — найстрашнейшая загана. Вады гэтае пазбыўшы, будзьце чыстымі, манахі. Лёгка тым, хто несумленны, хто нібы крумкач той дзёрзкі, быццам выскачка нахабны.
лёгка жыць жыццём нячыстым. Цяжка жыць жыццём сумленным і да чысціні імкнуцца. Цяжка быць нядзёрзкі, шчыры. Цяжка жыць паводле праўды. Хто чужыя жыцці нішчыць, шырыць плёткі і паклёпы, хто бярэ майно чужое, да чужое жонкі ходзіць, ды яшчэ і піццю гарэлкі аддаецца за салодай, сам сваё на гэтым свеце той падкопвае карэнне. Так што ведай, чалавеча, кепскіх дзеяў не ўтаймуеш. Дбай, каб сам праз зло і прагнасць не пакутаваў бясконца. Падаюць паводле веры, прасвятлёнасці паводле. Як каму не даспадобы шчыры дар пітва і ежы, то такі не прычакае ні ўначы, ні ўдзень самадхі. Хто ж спадобу цалкам знішчыў, вырваў з коранем, адкінуў, гэтакі і ўдзень, і ўночы здольны дасягнуць самадхі. Жарсць найболей дапякае. Гнеў прывязвае найболей. Невуцтва найбольш цугляе. Прага — плынь, што мкне бясконца. Лёгка бачыць хібы іншых, хібы ўласныя складана. Вады іншых выкрываеш, быццам лузгаеш зярняты, а свае хаваеш вады, як штукар падман няўдалы. Хто глядзіць на хібы іншых, той няспынна раздражнёны. Сам свае заганы множыць, ад бясхібнасці далёкі. Ні дарог няма на небе, ні манахаў па-за сцежкай. Людзі любяць апантанасць. Будда ад яе свабодны. Ні дарог няма на небе, ні манахаў па-за сцежкай. Вечных рэчаў не бывае. Толькі Будда непахісны. Сцежка — шляхетная васьміадзіная сцяжына. Раздзел 19. Праведны. Хто спяшаецца з высновай, хібна праведным завецца. Мудры — той, хто спраўна ўзважыць як дабро, так і благое, неўпярэджана, няспешна, справядліва іншых судзіць. Гэткі дхаммы абаронца слушна праведным завецца. Мудрацом не ўправе звацца той, хто слоў не ашчаджае. Добры, смелы, нетаропкі, мудрым правільна завецца. Не абавязкова знаўца дхаммы той, хто шмат гаворыць. Іншы, нават троху ўчуўшы, тут жа бачыць дхаммы сутнасць і яе ўжо не пакіне. Вось сапраўдны знаўца дхаммы. У старэйшыны трапляюць не за валасы сівыя. Як сівеў ты не змудрэўшы, то жыццё прамарнаваў ты. Верны праўдзе,
верны дхамме, стрыманы і негвалтоўны, хто пазбыў заган, хто мудры, той старэйшынам завецца. Слодыч словаў ці аблічча паважаць яшчэ не змусяць тых, хто з іншымі няшчыры, самалюбны і зайздросны. Той, хто гэтага пазбыўся, вырваў з коранем заганы, перамог сваю нянавісць, той завецца справядлівым. Нават голаў пагаліўшы, хлус манахам не зрабіўся. Не скарыўшы гневу і прагі, ён манахам быць не можа. Хто са злом вядзе змаганне, як з малым, так і з вялікім, хто яго перамагае, той манахам можа звацца. Той не ёсць яшчэ манахам, хто па міласціну ходзіць і выконвае абрады. Не яны манаха робяць. Хто ж ад гора і шчасця свету адсланіўся безграхоўна, зразумеўшы свет дарэшты, той манахам можа звацца. Мудраца адным маўчаннем з дурняй невука не зробіш. Мудры той, хто як бязменам слушна вартасць вызначае. За ўхіленне ад благога мудры мудрацом завецца. Хто спазнаў абодва светы, заслужыў найменне мудры. Абодва светы — гэты свет і свет будучы, пасмяротны. Невысакародны шкодзіць, чыніць боль жывым істотам. Негвалтоўным да жывога мусіць быць высакародны. Ні з выконвання абрадаў, ні з сваіх глыбокіх ведаў, ні з самадхі дасягнення, ні з таго, што спіш самотны, ні з выгодаў устрымання, недаступных свецкім людзям. Ты, манах, не надта цешся, як заганы ў мыслі маеш. Раздзел 20. Сцяжына. Васьмярковая сцяжына, узнёслыя 4 праўды, неўзрушэнне, прасвятлёны, ім няма на свеце роўных. Іншае няма сцяжыны, што так погляд ачышчае. На яе аднойчы стаўшы, мару зможаш падмануць ты. На сцяжыну тую стаўшы, ты пакуты пераможаш. Згодна з буддавай навукай, з раны выцягнеш стралу ты. Намаганні сам прыкладвай. Будда толькі шлях пакажа. Хто руплівы, той унікне сцежкай джаны з путаў мары. Сутнасць з'яваў — нетрываласць. Мудрасць гэтая прыносіць пазбаўленне ад пакутаў на сцяжыне ачышчэння. Сутнасць з'яваў — неспатоля. Мудрасць гэтая прыносіць пазбаўленне ад пакутаў на сцяжыне ачышчэння. Сутнасць з'яў — неасабовасць. Мудрасць гэтая прыносіць пазбаўленне ад пакутаў на сцяжыне ачышчэння. Як прыкласці намаганні, ён лянуецца. Дужы хлопец, а яму
абы гультайнічаць. З галавою змрочных, скрушных думак поўнаю. У жыцці не знойдзе ён сцяжыну мудрасці. Трэба мову пільнаваць сваю і мысленне, ані целам не ўчыняць нічога кепскага. Гэтых чыстых трох трымаючыся дзеянняў на сцяжыну стань, што Будда прапаведаваў. Дысцыпліна родзіць веды, а лянота адбірае. Зразумеўшы, дзе дарога да няведы, дзе да веды, так паводзь сябе, каб скарбы свайго ведання памножыць. Мала секчы толькі дрэва. Жах бярэ выток у лесе. Секшы жарсця ў лес пад корань, станьце вольнымі, монахі. Да таго, як сечаце пад корань лес мужчынскай жарсці да жанчыны, ад пажады будзе мысль залежнай, як цяля ад матчынага вымя. Адатні жаданні ўласныя, бы зрываеш лотас восеньскі. З Буддам сцежкаю ціхмянасці да ніббаны накіроўвайся. Тут дажджы перачакаю, перажду зіму і лета. Дурань думае. Пагрозы ён зусім не заўважае. Без сыноў і без худобы ён жыцця і не ўяўляе. Бы ўначы паводка вёску, смерць яго з сабою зносіць. Ні сыны не абароняць, ні бацькі, ніхто з сямейства. Завяршальніка абдымкі значаць болей чалавечых. Гэта ведаючы, мудры, што кіруецца даброццю, да ніббаны сабе сцежку, не марудзячы, тарнуе. Раздзел 21. Разнастайныя вершы. Меншым шчасцем ахвяруеш, мецьмеш большае. Хто мудры, шчасце меншае заўсёды дзеля большага пакіне. За цану чужой пакуты шчасця сам сабе жадаеш? У нянавісці захраслы ёй рабом ты застанешся. Што рабіць не варта, робіць, а што варта, адкідае. Ганарлівы і легкадумны назапашвае заганы. Тыя, што няспынна, строга цела ўласнае пільнуюць, неналежнага ўнікаюць і трываюць на належным, разумеюць, дбаюць, тыя пазбываюцца заганаў. Без бацькоў тугі і зману, без цароў нішто і вечнасць, край пачуццяў зваяваўшы, брахман можа спаць спакойна. Ад бацькоў, ад варажнечы двух цароў цяпер ён вольны. Тыгр 5 заганаў мёртвы. Брахман можа спаць спакойна.
два цары, ничто и вечность. Увасабляюць два крайнія, супрацьлеглыя і несумяшчальныя светапогляды. Нігілізм і вера ў вечнасць існавання свету. 5 заганаў: юрлівасць, злосць, лянота, няўрымслівасць, паняверка. Прабудзіўшыся да рэшты, вучні слыннага Гаўтамы і ўначы, і ўдзень чуйнуюць, памятаючы пра Будду. Прабудзіўшыся да рэшты, вучні слыннага Гаўтамы і ўначы, і ўдзень чуйнуюць, памятаючы пра Дхамму. Прабудзіўшыся да рэшты, вучні слыннага Гаўтамы і ўначы, і ўдзень чуйнуюць, памятаючы пра Сангху. Прабудзіўшыся да рэшты, вучні слыннага Гаўтамы і ўначы, і ўдзень чуйнуюць, памятаючы пра цела. Прабудзіўшыся да рэшты, вучні слыннага Гаўтамы і ўначы, і ўдзень чуйнуюць, дбаючы пра ненасілле. Прабудзіўшыся да рэшты, вучні слыннага Гаўтамы і ўначы, і ўдзень чуйнуюць, медытуючы сумленна. Цяжка цешыцца з бяздом'я, але і жыць у доме цяжка. У няроўнасці грамадскай, як туляга па сансары. Дык не будзь тады тулягам, што з пакутай неразлучны. Жыць у доме тут жыць свецкім, не манаскім жыццём. Хто давер, сумленне мае, хто заможны, з добрым імем, той, куды б не скіраваўся, будзе ўсюды паважаны. Добры здалечы ўжо ззяе, як вяршыня вечным снегам. А вось злога не разгледзіш, як стралу, што ў цемры раніць. Сам чуйнуе, сам начуе, сам бадзяецца нястомна, сам сабе утаймавальнік. Гэткі лес упадабаў бы. Упадабаў бы лес манаскае пустэльніцкае жыццё. Раздзел 22. Пекла. Той, хто хлусіць, патрапляе ў пекла, як і той, які не прызнаецца. Роўныя абодва пасля смерці. У ваўчынках нізкія абодва. Сярод тых, што касу носяць, шмат нястрыманых, злых сэрцам. Праз свае благія ўчынкі у пекле зродзяцца такія. Тыя, што носяць касу, манахі. Лепш распаленую кулю праглынуць, чым з падаяння жыць нахабна і пры гэтым быць нясціплы, несумленны. Ёсць 4 кары легкадумнаму, што на жонку бліжняга паквапіцца. Траціць цноту, ложа і павагу ён. І, нарэшце, у пекле апынаецца. Столькі страт, нярадасная будучыня. Страх не дасць каханкам разняволіцца. І ўладар карае чужаложнікаў. Лепш не бегай ты за жонкай бліжняга.
Вострае сцябло няўдала ўхопіш і далонь парэжаш. Сан манаскі апаганіш, і цябе засмокча пекла. Недавершаныя ўчынкі, недатрыманыя клятвы, несумленнае манаства невялікі плён прыносяць. Калі маеш абавязкі, іх выконвай без вагання. Несумленнае манаства цемру ў мыслі пашырае. Не рабі благіх учынкаў, бо сумленне закатуе. Лепей добрае рабі ты. Пра дабро не пашкадуеш. Гэтак, як памежны горад сцерагуць, знутры і звонку, сам сябе пільнуй сумленна, каб не праслізнуў ні момант. Хто не дбае несупынна, той пасля гаруе ў пекле. Не стыдаешся паскудстваў, а стыдаешся даброці? Як благім вучэнням верыш, не народзішся шчасліва. Не баішся страшных рэчаў, а нястрашнага баішся? Як благім вучэнням верыш, не народзішся шчасліва. Не цураешся заганаў, а ўнікаеш беззаганных. Як благім вучэнням верыш, не народзішся шчасліва. Распазнаўшы ўсе заганы, беззаганнасць ясна бачыш. Як вучэнням слушным верыш, то і народзішся шчасліва. Раздзел 23. Слон. Быццам слон, што ў гушчы бою дождж вытрымлівае стрэлаў, здзекі вытрываю годна. Ваяўнічых злыдняў безліч. На слана, што з грамадою звыкся, уладар сядае. Між усіх людзей найлепшы той, хто вытрымае здзекі. Між жывёл рахманых цэняць, ішакоў, ці коней сінтху, ці сланоў. З людзей найлепшы сам сабою утаймаваны. Сіндх — вобласць на берагах ракі Інд, сёння правінцыя Пакістану. Да краіны запаветнай не даедзеш у рыдване. Сам сабою утаймаваны і без рыдвана дабярэшся. Да краіны запаветнай, да ніббаны. Тханапала, слон юрлівы, наравісты, неўтаймоўны, ежай грэбуе ў няволі. Па сям'і сланоў сумуе. Калі нехта спіць і есць зашмат, паваляцца любіць, падрамаць, як парщук адкормлены на ўбой, нараджацца будзе зноў і зноў. Мысль мая раней сабе бадзялася абы-дзе, ішла, куды зарупіла. Сёння прыручу, вярну ў загон яе, як пагоншчыкі слана юрлівага. Будзь заўжды добрасумленны. Мысль сваю пільнуй заўсёды. Вырвіся з мясціны гіблай, быццам слон, што ў багну трапіў.
Мудрага спаткаўшы спадарожніка, духам і жыццём высакароднага, перашкоды ўсе пераадолееш. Руш за ім, уважлівы і радасны. Як сабе не знойдзеш спадарожніка, духам і жыццём высакароднага, руш, не азірайся на здабытае, як самотнік слон ідзе праз зарасці. Лепей вандраваць самотны, чым у таварыстве дурня. Жыць адзін у цноце і нямногім здавальняцца, быццам слон у джунглях. Добра у няшчасці мець сяброў. Добра быць непераборлівы, мець заслугі пры канцы жыцця, ад пакуты ўсякае пазбавіцца. Добра ў гэтым свеце маці шанаваць сваю і бацьку. Добра быць у гэтым свеце брахманам або манахам. Добра ў старасці захоўваць цноту і давер астатніх. Добра мудрасці набрацца. Добра не ўчыняць благога. Раздзел 24. Прагнасць. Чалавек, які не дбае, прагнасцю быццам ствол плюшчом увесь аблытаны. З аднаго быцця плыве ў другое ён. З'еўшы плод, па новы скача малпачкай. Гора тым, хто паддаецца ў гэтым свеце празе і жарсці. Смутак у такіх буяе, як трава пасля залевы. Той, хто ўрэшце пераможа жарсць і прагу ў гэтым свеце, смутак з гэткіх ападае быццам з лотасу дажджынка. Вас усіх дабраслаўляю, колькі вас тут сабралося. Прагнасць вырвіце з карэннем, як у полі пустазелля. Смерць, каб болей не ламала пры зямлі вас, як сцябліну. Карані пакінеш непарушнымі, дрэва без сумневу зноўку вырасце. Гэтак жа і з прагнасці затоенай зноў і зноў пакута нараджаецца. Той, каго ў вір асалоды 36 струменяў цягне, да няслушных меркаванняў будзе думкамі імкнуцца. Жарсць ва ўсе бакі струменіць. Плюшч без дрэва не паўстане. Спрытна, мудрасцю сякерай адатні той плюшч пад корань. Людзі жыць не могуць без утех пачуццёвых, жарсцям падуладных. Тыя, хто шукае асалод, знойдуць толькі ўцелаўленне і старасць. Людзі, якіх жарсці пераследуюць, а нібы зайцы, што ў сетку трапілі, 10 пакутлівымі путамі звязаныя, сіляцца разблытацца. Людзі, якіх жарсці пераследуюць, а нібы зайцы, што ў сетку трапілі. Сам з жаданняў выблытайся і прагнасці, і тады ад жарсцяў уратуешся. З джунгляў свецкіх выйшаў, з цёмных зарасцяў на святло і зноў у джунглі рынуўся.
Паглядзі на гэткага разумніка. У хамут сямейства ён вяртаецца. Путы моцныя не тыя, кажуць мудрыя, што з жалеза ці драўніны або лыка, а пантанасць аздабленнямі каштоўнымі, прага мець як мага больш сыноў і жонак. Вось сапраўдныя кайданы, кажуць мудрыя. Непазбыўныя, цяжкія, хоць не ціснуць. Іх разбіўшы, у манахі руш вандроўныя, не скаваны пачуццёвай асалодай. У раку пакут трапляюць палкія, як павук у павуцінне ўласнае. Сеть парві, сыдзі бадзяцца з мудрымі, без прывязанасці і пакуты ўсякае. Пра раней і пра пасля не думай, ні пра зараз. Руш на іншы бераг. Дзе б ні быў, захоўвай мысль свабоднай. Нараджэння ўнікнеш і старэння. Чалавек, які няпэўны ў думках, моцны ў жарсцях, ласы да спакусаў, толькі прагнасць у сабе сілкуе, кайданы ўмацоўвае жаданняў. Той, хто пільна сунімае думкі і не забывае пра пакуты, прагнасці пазбудзецца суцэльна, разарваўшы путы бога смерці. Дасканалы і бясстрашны, беззаганны і бяспрагны, знішчыў стрэлы існавання. Ён апошні раз на свеце. Хто не прагне, хто без путаў, хто чытач пісанняў здатны, і хто словы слушным чынам упарадкаваць умее, у апошнім нараджэнні званы мудрым і вялікім чалавекам. У апошнім нараджэнні перад дасягненнем стану Будды. Я ўсё сам агораў, сам уведаў, не заплямлены нічым у свеце. Прагнасць перамог, усё пакінуў, спраўдзіў сам. Навошта мне настаўнік? Дхаммы дар за ўсе дары найбольшы. Дхаммы смак за смакі ўсе смачнейшы. Дхаммы радасць лепшая ад іншых. Прагнасць знішчы, усе пакуты знішчыш. Грошы нішчаць дурняў, а не скіраваных на той бераг. Як багацця дурань прагне, шкодзіць і сабе, і іншым. Скіраваныя на той бераг шукальнікі праўды, мудрасці. Пустазелле нішчыць поле, жарсці нішчаць чалавека. Той, хто выпале ўсе жарсці, ураджай збярэ багаты. Пустазелле нішчыць поле, гнеў дратуе чалавека. Хто пазбавіцца ад гневу, ураджай збярэ багаты. Пустазелле нішчыць поле, дурасць нішчыць чалавека. Той, хто дурасць пераможа, ураджай збярэ багаты. Пустазелле нішчыць поле, прагнасць нішчыць чалавека. Той, хто выкарчуе прагнасць, ураджай збярэ багаты.
Раздзел 25. Манах. Не разбэшчвай надта вока, гэтаксама, як і вуха. Не разбэшчвай надта ноздры, і язык свой не разбэшчвай. Стрыманасць пасуе целу, гэтаксама, як і мове. Стрыманасць пасуе мыслі. Ува ўсім яна, дарэчы. Стрыманы ва ўсім пустэльнік ад усіх пакутаў вольны. Сціплы жэстамі, сціплы крокамі, сціплы словамі, сціплы ўвогуле, поўны радасці, поўны пэўнасці, шчасны быць адзін, бхікху зваць яго. Тых, хто мантры прамаўляе, не напышлівыя глупствы, праясняе сэнс вучэння, вось такіх прыемна слухаць. Дхамме рады, дхамме верны, дхаммаю заняты ў думках, дхамме паслухмяны бхікху слушнай дхаммы не пакіне. Бхікху – манах. Свой уласны скарб пільнуй ты, а чужому не зайздросці. Як манах зайздросціць іншым, не відаць яму самадхі. Не з маёмасці звычайнай бхікху свой прыбытак мае. Шанаваныя багамі чысціня яго і пільнасць. Хто ў сваё імя і форму, цела і мысль не закаханы, хто не тужыць па няісным, называецца манахам. Бхікху, што заўжды ласкавы, мае веру ў словы Будды, задаволены, рахманы, ад мінучых з'яваў вольны. Разгрузі, манах, свой човен. Паплыве хутчэй парожні. Без пажады і без гневу дабярэшся да ніббаны. 5 малых і вялікіх путаў, 5 прывязанасцяў скінеш, 5 даброцяў узгадуеш. Быстрыню адолеў, скажуць. 5 прывязанасцяў. Жарсць, нянавісць, невуцтва, фанаберыя, няслушныя погляды. 5 даброцяў. Упэўненасць у сабе, пільнасць, настойлівасць, засяроджанасць, мудрасць. Медытуй, манах, добрасумленна. Не разбэшчвай мысль у асалодах. Не глынай жалезныя прынады, каб пасля не наракаць у пекле. Джана вымагае мудрасць. Мудрасць вымагае джану. Засяроджаны і мудры вельмі блізкі да ніббаны. Джана, засяроджанасць, медытацыя. Апынуўшыся ў самоце, у спакоі, бхікху поўны радасці звышчалавечай ад заглыбленасці ў дхамму. Цешыцца, уразумеўшы узнікненне і знікненне пачуццёвых утварэнняў. Вось што значыць неўміручасць. Вось галоўныя задачы для разумнага манаха. Пільнаванне ўсіх пачуццяў, стрыманасць, трыманне правіл. Знайся з добрымі сябрамі, што жывуць жыццём бязгрэшным,
Да людзей прыязна стаўся і паводзься, як належыць. Гэтак радасць ты здабудзеш і канец пакутам знойдзеш. Як пачэзлыя суквецці абтрасае куст язьміну, гэтак жарсці і нянавісць абтрасі з сябе, пустэльнік. Сціплы ў жэстах, мовай ціхі, незбянтэжаны, спакойны, абыякавы да свету. Вось манах утаймаваны. Сам сябе ты пабуджаеш, сам сябе ў руках трымаеш. Пільны і заўжды прытомны, шчасна зажывеш, манаша. Гаспадар сабе самому, сам сваё наканаванне, сам сябе таймуй, як конюх добрага коня на рынку. Бхікху, што заўсёды рады, мае веру ў словы Будды, задаволены, рахманы, ад мінучых з'яваў вольны. Бхікху, што жыве з юнацтва адпаведна словам Будды, зяе панад гэтым светам, як бясхмарнай ноччу месяц. Раздзел 26. Брахман. Разарві, рашуча, путы, перарві плынь асалодаў, усвядом сангхараў тленнасць і нястворанасць спазнаеш. Сангхары — упярэджаныя ўявы, што паходзяць з папярэдняй каммы. Калі з веданнем дзвюх дхаммаў на той бераг трапіш, брахман, то спазнаеш, што ўсе путы прападаюць у спакоі. Калі з веданнем дзвюх дхаммаў на той бераг трапіш, брахман, то спазнаеш, што ўсе путы прападаюць у спакоі. Дзве дхаммы, дзве тэхнікі медытацыі. Медытацыя спакою і медытацыя развагі. Брахман тут святы чалавек. Для каго і той, і гэты берагі адзіна мроя, хто бясстрашны, нескаваны, брахманам заву такога. Хто сумленна медытуе, слушна дзеє, плям не мае, дасягнуў найвышняй мэты, брахманам заву такога. Калі дзень, то зяе сонца, калі ноч, то зяе месяц. Кшатрый зяе ва ўзбраенні, у глыбокай джане брахман і заўжды, удзень і ўночы, непагасна зяе Будда. Кшатрый — чалец ваярскай касты. Хто цураецца зла, званы брахманам. Хто ў спакоі жыве, званы саманам. А хто ўласных заганаў пазбавіўся, тым, хто з дому сышоў, называецца. Самана — аскет, адсюль слова шаман. Той, хто сышоў з дому, манах, бхікху. Біць святога — грэх. Святому ж крыўдаваць на ўдары
сорам. Падымаць руку ганебна. Гнеў адчуць ганебна двойчы. Што для брахмана найлепшае? Адмаўляцца ад жаданага. Штораз помсты хэнць адужаўшы, ён пакуту супакойвае. Хто ні ўчынкам, ані словам, ані думкай зла не робіць, стрыманы ў 3 праявах, брахманам заву такога. Хто прабуджанага цалкам перадаў табе вучэнне, шчодра дзяч яму, як брахман, што агню ахвяры чыніць. Даўні род і бруд у космах брахманам яшчэ не робяць. Верны праўдзе, верны дхамме, без граху. Вось гэта брахман. І нашто той бруд у космах? Толку ў скуры антылёпы, як у мыслі лес дрымучы. Рэшта вонкавасць і толькі. Хто ў старых анучах ходзіць, хто худы, аж бачна жылы, сам у лесе медытуе, брахманам заву такога. Брахман, думаю, не той, хто з маці брахманкі паходзіць, з фанаберыяй гаворыць, мысль прывязаную мае. Хто прывязанасць адкінуў, брахманам заву такога. Хто пазбыўся ўсякіх путаў, хто нічога ўжо не прагне, не прывязаны да свету, брахманам заву такога. Хто адрэзаў, скінуў лейцы і аброць з папругай разам, стаў свабодны, абудзіўся, брахманам заву такога. Хто абразы і напады здольны вытрымаць без крыўды, хто цярплівасцю адметны, брахманам заву такога. Хто зычлівы і пачцівы, непыхлівы і цнатлівы, хто апошні раз на свеце, брахманам заву такога. Як гарчычнае зярнятка ад стралы, ад лісця кропля, жарсць адскоквае ад мыслі, брахманам заву такога. Хто пакутаў самастойна навучыўся пазбаўляцца, хто з ярма аслабаніўся, брахманам заву такога. Мудры, што адрозніць здольны ад дарогі недарогу, хто дапяў найвышняй мэты, брахманам заву такога. Хто ні светскай сябрыны, ні манаскай не шукае, без страхі і без жаданняў, брахманам заву такога. Хто ні свойскую жывёлу, ні драпежніка не ўдарыць, ні заб'е і забіць не змусіць, брахманам заву такога. Між закутых не закуты, між гвалтоўных не гвалтоўны, між прывязаных свабодны, брахманам заву такога. Ад каго заўжды адскочаць пыха, гнеў, юр, крывадушнасць, як ад вастрыя зярнятка, брахманам заву такога. Хто ласкава і змястоўна, ненапышліва гаворыць, каб нікога не пакрыўдзіць, брахманам заву такога. Хто ў жыцці не возьме рэчаў большых, меншых, горшых, лепшых, не спытаўшыся дазволу, брахманам заву такога. Хто жаданняў больш не мае ў гэтым свеце, а не ў прышлым, не прыкуты, незалежны, брахманам заву такога. Хто сумневаў у вучэнні і залежнасцяў пазбыўся, з неўміручасцю з'яднаўся, брахманам заву такога. Хто да добрага ці злога больш не мае прыцягнення, ад заган і жалю чысты, брахманам заву такога. Хто, як месяц, ясны, зыркі, незапэцканы, чысцюткі,
асалодам недасяжны. Брахманам заву такога, хто пазбег сансары, поўнай небяспекі, пастак, зману, на другі патрапіў бераг шляхам джаны, ад сумневаў, путаў і пажады вольны. Брахманам заву такога, хто ў жыцці пазбыўся жарсці, стаў вандроўнікам бяздомным, асалодзе недасяжным. Брахманам заву такога, хто ў жыцці пазбыўся прагі, стаў вандроўнікам бяздомным для пажады недасяжным. Брахманам заву такога, хто змог выблытацца з путаў, як людскіх, так і нябесных, іх рашуча абарваўшы. Брахманам заву такога, без спадобы, неспадобы, незалежны, ціхамірны, цэлы свет адужаў волат. Брахманам заву такога, зведаўшы усіх істотаў нараджэнне і ўміранне, прэч сышоў і прабудзіўся. Брахманам заву такога, шлях яго багі не спраўдзяць ні гандарвы, ні зямляне. Ён архат, пазбыты вадаў. Брахманам заву такога, для каго няма дагэтуль, ні пасля, ні проста зараз, ні маёмасці, ні путаў. Брахманам заву такога, дужы вол, шляхетны волат, пераможца і празорца, знаўца Дхаммы, чысты Будда. Брахманам заву такога, знаўца жыццяў прамінулых, райскіх, кепскіх нараджэнняў, вольны ад уцелаўленняў, мудры, цалкам прасвятлёны, хто дапяў усіх вяршыняў. Брахманам заву такога.